До 3 сантиметров снегу, до минус 5 градусов и ветер до 75 километров на секунду. Синоптики попереджваюць про небяспечнае надвор'е ў Беларусі. Як праходзіць ліквідацыя наступстваў цыклону Рапунцель і ці маглі звесткі про кватэры Мельнікавай у Менску укінуць спецслужбы. Але навошта? А таксама новыя правілы перапланавання памяшканняў. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, подпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму Белсат онлайн. Навінка ад чырвонага харчавіка з нечаканым эфектам. Беларускі сегмент сацыяльнай сеткі Трэц ці то стаіць на вушах, ці то не вылазіць з прыбіральняў ад зефіру пад назвай «Нанофіт». Выглядае, што новы зефір з прабіётыкамі ў многіх выклікае моцны праносны эфект. Верагодна, што прычына ў цукразамяняльніку мальтыце, менавіта ён у вялікіх дозах і дзее як праносны сродак. Вашай увазе падборка яскравых каментароў на гэты конт. Ну што ж, палова Трэцу ўжо не ўстае з унітазу, а другая палова аддае даніну гаючым уласцівасцям. Мамуля сказала, што трэба пратэставаць. З Богам, я мушу гэта праверыць. Калега, якая мяне недалюблівае, дала ў далёкую дарогу такі зефір. Гэта дружалюбны жэст, як думаеце? Пасварыліся ноччу з хлопцам. Раніцай купіла яму ласунак. Не жартуйце з жанчынамі. Чырвоны харчавік, а мы як-небудзь абмяркуем той факт, што ваш зефір на мальтыце можна выкарыстоўваць замест праноснага. Мне сотні балелі ўсе кішкі ад адной зефіркі, і яшчэ сотні я адыходзіла ад гэтага. Памянём тых, хто зараз з'есць паўпачка. Тое, што мусіла пайсці на рэканструкцыю тэрыторыі, пайшло ва ўласную кішэню. Прынамсі, паводле міліцыянтаў, якія заяўляюць, што выявілі схему крадзяжу ў дзяржаўнай установе Мядзельскага раёну. Як сцвярджаюць, 40-гадовы дырэктар даваў падначаленым указанне складаць фіктыўныя акты выкананых работаў, каб стварыць бачнасць асваення рэсурсаў і схаваць невыкананне плану рэканструкцыі ды атрымаць асабістую выгаду. Насамрэч жа грошы пералічваліся на рахунак фірмы, звязанай з ягоным саўдзельнікам. Агульную суму стратаў ацэньваюць больш як на 300 000 рублёў. Завялі крымінальную справу за перавышэнне ўлады і службовых паўнамоцтваў. Мужчыну пагражае да 10 гадоў пазбаўлення волі. У Віцебску міліцыя шукае жанчыну, якая пакінула сабаку ў камеры захоўвання крамы. Відэа з жывёлінай замкнёнай у ячэйцы актыўна абмяркоўвалі напярэдадні ў TikTok. Цяпер яно ўжо выдаленае. Дзеянням грамадзянкі збіраюцца даць прававую ацэнку. Міліцыянты дадаюць, што жанчына можа самастойна звярнуцца ў міліцыю і растлумачыць прычыны такога учынку. 9-секундны ролік апублікавала абаронца жывёлінаў Тацяна Шэўчык. На ім было відаць, як невядомая жанчына адмыкае камеру захоўвання нумар 16, пасля чаго адтуль выбягае невялікі сабака меркавана пароды шыцу. У каментарах да відэа сцвярджаецца, што з ячэйкі быў чуваць сабачы енк. За кароткі час ролік праглядзелі больш як 100 000 разоў і актыўна абмеркавалі ў каментарах. Большасць рэзка асудзілі ўчынак гаспадыні. Беларусь набірае вагу. Атлусцення ўжо ў кожнага 5-га, а лішнія кілаграмы больш як у траціны насельніцтва. Паводле афіцыйнай статыстыкі, з пачатку 2000-х доля людзей з атлусценнем вырасла з 12 да амаль 21%. Асабліва высокія паказнікі сярод жанчын. Залішняя вага распаўсюджаная яшчэ шырэй. Сёння яна ў 36% жыхароў. Пры гэтым мужчыны сутыкаюцца з ёй часцей. Медыкі папярэджваюць, атлусценне павялічвае рызыку, у тым ліку сардэчных хваробаў, дыябету, інсульту і раку. У свеце гэта ўжо адна з галоўных пагрозаў здароўю і прычына мільёнаў смерцяў штогод. Між тым застаецца і супрацьлеглая праблема – недастатковая маса цела ў падлеткаў. Пасля піку ў пачатку 20-х яна знізілася, але застаецца ўсё яшчэ вышэйшай за ўзровень 20-гадовай даўніны. Летась доля падлеткаў з недастатковай вагой склала 16,5%. Падрабязнасці на сайце Белсату. У справе зніклай былой спікеркі каардынацыйнай рады Анжэлікі Мельнікавай апошнім часам з'яўляецца ўсё больш дэталяў. І гэта можа быць невыпадковым, мяркуе прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў пытаннях абароны Вадзім Кабанчук. Маўляў, інфармацыйная хваля супала з пачаткам выбарчай кампаніі ў каардынацыйную раду. Гэта можа быць спробай дэскрэдытаваць як выбары, так і сам орган, які у Еўропе лічаць прадстаўнічым для беларусаў. Каманчук таксама звяртае ўвагу, нягледзячы на заявы нібыта Мельнікава ў Беларусі, няма сведкаў, якія бачылі б яе асабіста.
Нагадаю, летась Мельнікава вывела з рахункаў больш за 150 тысяч долараў і знікла. Паводле расследаванняў яна пакінула еўразвяз і, імаверна, апынулася ў Аб'яднаных Арабскіх Эміратах. Расследавальнікі паведамляюць таксама пра магчымыя сувязі Мельнікавай з працаўніком КДБ Беларусі Алексеем Лабеевым. У сакавіку сёлета з'явіліся непацверджаныя здымкі жанчыны, падобнай да яе ў Менску. Тады ж бацька былой спікеркі КР запэўніў журналістаў, што тая даўнавата жыве ў Беларусі. У сваю чаргу «Зеркала» паведамляе са спасылкай на афіцыйныя дакументы, якія трапілі ў распараджэнне рэдакцыі, што ад імя Мельнікавай у верасні мінулага і ў студзені гэтага года былі набытыя 2 кватэры ў Менску. У Беларусі змянілі правілы перапланавання кватэраў і працаў на фасадах. Адпаведную пастанову апублікавалі сёння на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Сярод ключавых зменаў шклення гаўбцоў і лоджыяў больш не лічыцца перапланаваннем. Атрыманне дазволу не патрабуецца, але працы мусяць адпавядаць зацверджаным стандартам. Калі ж у доме рамантуюць фасад, шкленне давядзецца часова зняць. Дакумент таксама больш дакладна вызначае, якія працы патрабуюць узгаднення. Напрыклад, змяненні ў сістэмах газу ці ацяплення магчымыя толькі з праектам. А вось перагародкі або праёмы ў неапорных сценах можна выконваць без праекту, але з дазволу мясцовых органаў улады. Асобна прапісалі і забароны. Нельга чапаць апорныя канструкцыі, пагаршаць інжынерныя сістэмы або змяняць выгляд фасаду. Як і раней, установку кандыцыянераў і антэнаў трэба ўзгадняць. Выключэнне зрабілі для сушылак бялізны. Новыя правілы вызначаюць і тэрміны. Гэта рашэнне паводле заяўкі на перапланаванне чыноўнікі мусяць прыняць цягам месяца, а шумны рамонт дазволены толькі ў будні з 9 да 19. Падрабязнасці на belsat.eu. Пасля перамоваў з Лукашэнкам Злучаныя Штаты знялі абмежаванні з беларускіх вытворцаў угнаенняў у абмен на вызваленне часткі палітвязняў. Аднак еўразвяз санкцыі падоўжыў як мінімум да лютага 2027 года. Паводле літоўскага выдання ЛРТ на гэтым фоне ў Літве абмяркоўваюць магчымыя схемы абыходу санкцыяў супраць беларускага калію. Напрыклад, магчымую схему, калі беларускі калій можа прадавацца праз пасярэднікаў і фармальна рабіцца амерыканскім. У такім выпадку яго транзіт праз порт Клайпеды мог бы аднавіцца. Афіцыйна Вашынгтон гэтага не патрабуе, але амерыканцы, маўляў, рэгулярна ўздымаюць такую тэму на перамовах з літоўскім бокам. Адна з прычынаў можа быць у тым, што ЗША імкнуцца знізіць залежнасць ад канадскіх паставак і зменшыць ціск высокіх цэнаў. Са словаў крыніцы выдання, Літве варта рыхтавацца не толькі да размовы пра ўгнаенне, але і агулам фармуляваць свой парадак у стасунках з афіцыйным Менскам. Аднак, паводле экспертаў замежнай палітыцы Альбінаса Янушкі, Літве не варта загадзя рэагаваць на сцэнары, якія пакуль нават не аформленыя ў афіцыйныя запыты. Бо ў цяперашніх умовах нельга прадказаць, што будзе праз год. Можа стацца, што ўжо ўвосень у ЗША з'явіцца іншы кангрэс і можа пачацца падрыхтоўка да імпічменту Трампа. Падрабязнасці на belsat.eu. На Чыжоўскім вадасховішчы ў сталіцы жыве ручная андатра. Жывёлку можна пачаставаць і прылашчыць, аднак спецыялісты ўсё ж рэкамендуюць захоўваць пэўную дыстанцыю. Купи мне хлеба на ужин. Жена замотана. Возьми насыпь сюда. Цыклон Рапунцель праяўляе сябе. У Беларусі аранжавы ўзровень небяспекі ад моцнага ветру. Сёння ў паўднёва-заходніх раёнах краіны і ў Менску парывы ветры сягаюць да 72 км за гадзіну. Паводле МНС магчымыя абрывы лініяў электраперадачаў, збоі са святлом, падзенне дрэваў і пашкоджанне будынкаў. Да 10 красавіка на паўднёвым усходзе краіны прагназуюць да 3 сантыметраў снежнага покрыва. Найбліжэйшымі днямі ва ўсёй краіне пройдуць дажджы, месцамі мокры снег, на поўдні магчымыя навальніцы. Тэмпература ад +2 да +11 днём і да -5 ўначы. Такое халоднае і сырое надвор'е захаваецца да канца тыдня, палёгка чакаецца толькі бліжэй да выходных. Напярэдадні моцны вецер ужо валіў дрэвы і зрываў дахі ў шэрагу рэгіёнаў Беларусі. Падраздзяленні МНС змагаліся з наступствамі. Найбольш пацярпелі
Віцебская, Берасцейская, Менская і Гарадзенская вобласці. У горадні на вуліцы гаспадарчай парывам ветру сарвала металічны ліст з гандлёвага цэнтру. У Берасці прыбралі пашкоджаны рэкламны шчыт і элементы даху. Абышлося без пацярпелых, без каментара. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайк, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе. Да пабачэння.